І зноўку я дасылаю свае вітанні ўсім, хто апынуўся побач. Перакананая, вам дакладна вядомая наша місія. Будем аднаўляць для нашчадкаў здабыткі продкаў. Распачынаем рух наперад у мінулае Дзяржынскага раёна. Подъехали мы недалеко, потому что и поблизу от столицы маецца, что поглядеть да послухать. Сегодня мы у Путчына, что под Дзяржынском. Тут нам покажут купальня у его сучасным варианте. Ну а я, в свою чарку, кіруюся даведацца штосьці цікавае про мінуўшчыну паселішча. Хмурненько сядете, ой, хлеб не пуховый. Стоп. Все нормально, да? А в начале, да, вот эти сядите, да? Там просто, если петь сядите, то и ястё. Как надо. Чтобы в рифму. Пишем тогда основной голос, да? Ну, это так у меня и был основной голос. Все сразу или по кусочкам? Ну, мне, конечно, припев так, поскольку, ну, то есть было бы хорошо бы куплеты вначале прописать. Мінуў пэўны час ад таго, як мы ездзілі ў Путчына Дзяржынскага раёна, таму ёсць нагода сустрэцца тут, у сталічнай студыі. Каб, па-першае, разам адсвяткаваць купалле, а па-другое, заняцца музычным аздабленнем даўнішняе народнай песні. За гэтую справу сёння ў адказе аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Жанна Піваварова. Давайте бліжэй з ёй пазнаёмімся. Жанна Піваварова, выканаўца народных і эстрадных песень. Творчую дзейнасць пачынала ў калектывах «Церніца», «Агмень», «Купаленка», ансамблі песні і танца беларускай ваеннай акругі, ансамблі песні і танца ўнутраных войскаў Міністэрства ўнутраных справаў Рэспублікі Беларусь. З 2007 года займаецца сольнай кар'ерай. У 2017-м выйшаў трэці альбом спявачкі «Рамонак белы». Все ходим на купальне! Кто не пойдет на купальне, пень, колода! А кто пойдет на купальне, бел береза! На сегодня купалашка, купалашка. Сегодня купалашка, купалашка. Завтра
Вёска Путчына была заснаваная напрыканцы 14-го, пачатку 15-го стагоддзя. Належалі тутэйшыя землі буйному магнацкаму роду Радзівілаў. Для таго, каб было каму даглядаць землі, здаваліся яны ў арэнду. Адказным арандатарам на тыя часы быў чалавек з прозвішчам Путчын. Паселішча значылася ў інвентары 1588 года і мела звыш 55 валок зямлі. Для недасведчаных, а іх, пэўна, у наш час большасць, адная валока складала 21,6 гектара. Пасля падліку відавочна, што паселішча мела звыш 1200 гектараў зямлі, што было досыць вялікімі ўладаннямі. Накупали! Пойди накупали! Пень! Колода! А кто пойди накупали? Белгороза! Пойдем купали святкувати, Ходим, багаті ходимо радость на шукать, Ходимо на щастя купальні! На сьогодні купалашка, Першым рытуалам купалі было ўрачыстае запрашэнне на свята з адмысловымі песнямі і карагодамі, запрашаючы абыходзілі хаты. У час абыхода кідалі вянкі на стрэхі нежанатых хлопцаў і незамужніх дзяўчат. Нам жа прыспеў час кінуць позірк на супольную работу ў студыі гуказапісу Артёма Кондратюка і Жанны Піваваравай. Ой, чаго ви да мае гості не п'яте, не ясте? Ой, чаго ви да мае гості всі хмурненько сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі мужа раулены, то я выкараю. Замечательно. А если можно, еще больше подачи, улыбки, энергии. Ой, чаго ви да мае гості не п'яте, не ясте? Ой, чаго ви да мае гості всі хмурненько сядзіце? А мне так не нравится, мне перед этим лучше. Это вот абы что, частушка получилась. Ну давайте еще один дубль этот. Ой, пойдем, сестрицы, под ясну зорницу, ночь малая, ты купальная. Наберем, сестрицы, желтого пясочку, играй солнца и зарою. Посыплем, сестрицы, в татке под оконцем, ночь малая, ты купальная. Посеем, сестрицы, белого горошку, играй солнца и зарою. Горошку не взести, мне в татке не быть, ночь малая, ты купальная. Пойдем, дівчати, кругом поля побасти треба, да прийти на вогнище. Пойдем. Ой, пойдем, сестрицы, под ясну зорницу, ночь малая, ты купальная. Назву вёскі наўпрост звязваюць з прозвішчам арандатара Путчына. Калі сялян, што выязджалі на базар у мястэчка Койданова, пыталіся, хто ты, скуль ты, яны адказвалі: я жыву ў Путчына, у арандатара Путчына. Так паступова за гэтай мясцінай і замацавалася назва. Але апроч відавочнай версіі паходжання назвы вёскі Путчына існуе яшчэ адная, больш падобная да легенды. У даўнейшнія часы мясцовасць гэтая была глухая, вакол непраходныя лясы ды балоты. Менавіта тут заўжды хаваліся людзі, нязгодныя з дзяржаўнай палітыкай ці ў ваенныя часы. Само гэтае месца, балота, багна, пучына было вольным, а людзі, адпаведна, незалежныя магутныя волаты.
Шла купалка по улице, просили на игры. Не пойду я, купалочка, не пойду я, купалочка, не пойду я темной ночь. Буду жито пивновати, буду жито пивновати, там ведьма не заломала, как ведьма не заломала, как ведьма не заломала, коров молоко не отбирала. Крокерочки, а коровки, крокерочки, я навекали ведьмерочки. Абавязковы атрыбут купальскага свята вогнішча. Адмыслова для яго хлопцы запасаліся палівам. Збіралі па вёсцы старыя рэчы, ламачча, што засталося з зялёных святак. Бо спальваючы гэта, можна было дагадзіць продкам. Вернемся ў Пучына пасля таго, як пацікаемся, ці ў згодзе працуюць у нашай студыі аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Жанна Піваварова. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясте. Не, стой. Сейчас второй куплет. Ой, ну вы что оставите? Ну не частушку ж предыдущую. А как вы предлагаете? Но мне больше нравится вторая, она более в казачьем стиле таком. Эти дубли мы оставим. Ой, палала хлеб пуховостью ночовочками. Ой, карала своего мужа, да все словочками. Это вы поете, как вам нравится. Ну, пускай будет такая. Но мне кажется, это ближе, да, чем частушка. Усе ближэй до нашего костра, до вогніша. Каб здоровейка доброе придбать, треба нечто свое дрэнное отдать. Шла купалка по улице, шла купалка по улице, просили на игры. Не пойду я, купалочка, не пойду я, купалочка. Ой, вы ж только гляньте, что у нас за яєшня на салі. А ви знаєте, у нас же ж такі добрий звичай. Як тільки зять до тещеньки у хату, то й нас скорей за яйці. Ось так частує свого зятя. Коли зять у тещі, яких у людей 5, то обов'язково на всю гэту пательню ось гэтак 7 яєць. А яшчэ трэба сказаць, што на купальні яешня на салі – гэта самая абрадавая страва. І яе справіць на гэтым вогнішчы павінна кожная сям'я. Ось, а зараз усе сюды бліжэй падыходзьце, будзем яешню спрабаваць, смакаваць, есці яе, а потым гуляць. Ой, зараз яшчэ вы падзялю на ўсіх. Купала найвана, загубить хоча, за руку водя. Купала найвана, купала найвана, ай, Ванечка, мой браташка, купала найвана. Купала найвана, схорони меня не при дорозе. Купала найвана, купала
скирбаті купала на Івана. Купала на Івана, краски рвати, меня не вспоминати, купала на Івана. Пэўны час землі вакол Пучына належалі яшчэ адным уладальнікам. Гэта быў магутны заможны род Ленскіх. Месца, дзе быў маёнтак, знаходзілася непадалёк ад Пучына ў мястэчку Татаршчына, якое атрымала сваю назву, бо яшчэ ў часы Вялікага княства Літоўскага тут пражывалі татары. Але Ленскія не былі тут апошнімі гаспадарамі. Пазней землі гэтыя перайшлі ва ўладанне пані Агінскай. Хто ведае, мажліва, сваячаніцы слыннага кампазітара Міхала Клеафаса Агінскага. Багата было ў навакольных вёсках прыгожых культавых збудаванняў. Непадалёк у вёсцы Гаручачцы стаяла вельмі прыгожая Свята-Паўлаўская царква. Ды і ў самім Пучыне была царква, дзе месціліся першыя рэальныя вучылішчы і царкоўна-прыходскія школы. Але ўсе яны былі знішчаныя падчас усеагульнай барацьбы з рэлігіяй. Верабей! Посадули! Базар! Покровский кирмаш, Покровский кирмаш, дороженьки, базар большой, разбазарился, базар молодой, понравился. Поверье одно, как быть чистым душою и телом, на загоне в аду заодно, пролететь птушкою смело. Ночь купальская свято кохання, ночь купальская века лыва, ночь любові, надеюсь, сподівання, ночь істинок веселок костра. Тады стане мужным хлопец, повалікою стане дзяўчына, і за рукі яны пад вянец пойдуць грубыя Богом айчына. Ноч купальская свята кахання, ноч купальская кветка ў руках, ноч любові, надзей, спадзявання, ноч іскрынак вясёлак костра. Гэтага трэба хацець, трэба верыць у гэтае шчыра, праз агонь і аду праляцець, ноч купальскую нібы ў вырай. Ноч купальская свята кахання, ноч купальская кветка ў руках, ноч любові, надзей, спадзявання, ноч іскрынак вясёлак костра. Асобна адзначу, што агонь дакупалі абавязкова мусіў быць жывым. Яго здабывалі пры дапамозе крэсіва і трута альбо церлі паміж сабою трэсачкі. Гэты агонь разносілі па хатах, ад яго запальвалі печы. У нашай студыі акурат на вашых вачах народная песня набывае другое жыццё. Зазірнем да Артёма Кондратюка і Жанны Піваваравай.
Стали мая, позастиланные. Гости мои любезные, на. Смотрите, получается только первая строчка пока, да? Идет Да. второй голос. Да. Ну, давайте так, пока попробуем первую строчку. Можно было бы просто, когда припев пели, все спеть. Вы хотите все в терцию спеть? 2 строчки. Наверное, одну. Но меня бабушка бы спела так. Стали мая, позастиланные. Гости мои любезные, позазыванные. Мы спрычыніліся да загадкавых і таямнічых купальскіх рытуалаў у Путчына. Да таго ж не марнавалі часу і тут, у сталічнай студыі гуказапісу. Ужо зараз я прапаную ацаніць народную песню «Сталы мае», увасобленую аранжыроўшчыкам Артёмам Кондратюком і спявачкай Жаннай Піваваравай. І прызначаю традыцыйную сустрэчу праз тыдзень. Наперадзе вандроўка ў Лёзнінскі раён на Хрэсьбіны. Чакаю. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце. Ой, чаго вы да мае госці ўсіх мураненька сядзіце. Ой, калі хлеба не